З Давыд-Гарадка, што на ўсходняй ускраіне вобласці, ў самы заходні горад Высокае. З мінулага года фестываль «Кірмаш дажынкі» пачаў шэсце па малых гарадах Брэшчыны. Статус хлебаробскай сталіцы як магчымасць і абавязак удыхнуць у населены пункт новае жыццё. Наши малые городки оживают, люди рады, люди восторженно все воспринимают, и это стимул для дальнейших трудовых подвигов. Цэнтр горада – суцэльная святочная пляцоўка, прадстаўленні самадзейных артыстаў, кожная непаўторная па каларыце, горад майстроў як маштабная выстава, кірмаш з таварамі лепшых прамысловых і гандлёвых прадпрыемстваў рэгіёнаў, на ўсе густы паслугі грамадскага харчавання і настрой узрушаны і душэўны адначасова. Город новый стал, это новостройка, а не город. У межах дажынак некалькі знакавых для горада падзей з удзелам кіраўніцтва вобласці. Да іх прыўрочылі адкрыццё гандлёвага цэнтра «Санта Рытэйл», а таксама міні-футбольнага поля са штучным пакрыццём для Высокаўскай сярэдняй школы. Акрамя таго, у межах падрыхтоўкі да свята больш за 40 аб'ектаў капітальна адрамантавалі і мадэрнізавалі. У іх ліку дом культуры, музычная школа, дзіцячы садок, жылыя дамы, лячэбныя установы, заменены цепласеткі і дарожнае пакрыццё. Самое главное, мы старались, чтобы жизнедеятельность людей дальше, мы уйдем, скажем так, отсюда дожинки, а люди останутся. Поэтому мы привели в порядок воду здесь, поставили современную водоочистку. Мы поменяли теплотрассы, что позволит практически снизить на 10 процентных пунктов теплопотери и войти в нормативные. Мы постарались благоустроить те кварталы жилые, где живет в основном население. То есть это 40% в многоэтажной застройке так называемого района МСО или строителей и многоэтажную застройку по улице Советская. Святочнае шэсце – старт ужо афіцыйнай часткі фестывалю. У галаве калоны хлебны каравай. Уборка зерневых сёлета стала сур'ёзным экзаменам для хлебаробаў. На ўзровень мінулых гадоў не дало выйсці надвор'е. Але на гэтым фоне сярэдняя ўраджайнасць у 29 цэнтнераў з гектара, а гэта лепшы вынік сярод абласцей краіны, і намалот у 930 тысяч тонн – дастойны вынік. Самы важкі ўклад у яго Баранавіцкага раёна – 118 тысяч тонн. Сярод гаспадарак найбольш выніковыя птушкафабрыка «Дружба», Белавежскі, Крошын. Па ўраджайнасці ў лідарах Асавецкі Драгічынскага раёна, дзе з аднаго гектара намалацілі ў сярэднім 57 цэнтнераў. Конечно, мы получали значительно больше. И в этом году ниже и урожайность, и валовый сбор. Но вместе с тем, по сравнению с другими, это неплохой результат. Кроме того, у нас есть кукуруза на зерно, которое мы компенсируем. И зерна в целом у нас будет больше 1 100 000 тонн. Это нормальный значит, валовый сбор, который даст возможность нам хорошо работать в животноводстве, иметь корма. Самое главное, что вот эта засуха, потом влага, она дала возможность развиваться другим культурам. Прежде всего, значит, кукурузе, значит, травам. Поэтому мы значительно больше заготовим и на сегодняшний день заготовили к уровню прошлого года. Поэтому в целом я оцениваю нормальные результаты работы в этом году. Ключавы момант дажынак – ушанаванне пераможцаў жніва. Яго святочнай прамовай з удзячнасцю ўсім, хто маў дачыненне да уборачнай кампаніі, адкрывае старшыня абласного выканаўчага камітэта Анатоль Ліс і пачынае цырымонію ўзнагароджвання. Пераможцамі сярод раёнаў па сукупнасці паказчыкаў прызнаныя Лунінецкі, Маларыцкі і Столінскі. Хочу сказать, что это впервые за существование района нам удалось быть победителем в областном соревновании «Дожинки 2018». Мы к этому шли тяжело, долго, но все-таки благодаря ресурсам человеческим, наших механизаторов, труду, любовь к земле, нам в этом году удалось победить. Сярод гаспадарак з улікам вытворчасці зерня на 1 бал гектар у лідарах сельгаспрадпрыемствы Гарадоцкі, Святая Воля, Савушкіна, Манькавічы, Парахонская і Моладава Агра. За счет технологий, соблюдения технологий, нам удалось получить нормальный урожай. За счет технологий. Обычно такая практика существует, что погода может повлиять на урожай на 30%, то есть снизить его. Остальное уже зависит от работы людей. Технологий, семян, удобрений. У парад хлебаробскай годнасці выліваецца ўшанаванне тых, чые рукі непасрэдна вырошчвалі і убіралі хлеб. Камбайнер, вадзіцелі, аператары зернеачышчальных комплексаў, спецыялісты. Толькі тым, хто сапраўды любіць зямлю, яна адклікаецца ўраджаямі. Толькі тыя, хто упарты ў цяжкасцях і застаецца адданым хлебаробскаму клопату, трапляюць на дажынкі. На гэтым свяце яны галоўныя героі. Нынешняя жатва тяжело немного далась, потому что сначала засушила, а потом очень дожди сильно лили. И убирали с обеда до часу ночи или с утра до обеда. Можно сказать, были в гараже, ну, на мехдворе постоянно жили, да. Пасля цырымоніі ўзнагароджвання вялікі святочны канцэрт і гулянні дажынкі ў Высокім паставілі кропку ў намаганнях за ўраджай зерневых і адначасова пачалі адлік клопатаў за ўраджай новы. У хлебаробскім свяце прынялі ўдзел памочнік прэзідэнта па Брэсцкай вобласці Васіль Герасімаў, прадстаўнікі міністэрстваў і ведомстваў краіны. Эстафету наступных абласных дажынак прыняў малы горад Ружаны. И так вот будем продолжать проведение дожинок именно в малых городах. Ну, с целью, чтобы здесь привести их в порядок, благоустроить, подтянуться, значит, ну и чтобы эти города выглядели не хуже районных центров. Поэтому эту традицию будем продолжать. Прасковья Якименко, Василий Плоховский, Александр Воронин, Александр Севицкий, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».